Яшчэ ў далёкім 1877 годзе маскоўская тэатральная газета ў афішы спектакляў, якія ішлі на прафесійных і аматарскіх сцэнах Расіі, назвала Іпінск. Сама ж гісторыя тэатра ў горадзе над Пінай пачынаецца ў 1939 годзе, калі заходняя Беларусь была вызвалена ад польскай акупацыі. Гісторыя ж палескага драматычнага сённяшняга пачала фарміравацца яшчэ ў часы савецкія. Прежде всего, мы должны быть благодарны созданию данного театра. Прежде всего, театру студии «Диоген», его руководителю Ивану Ивановичу Базану, которые в начале 80-х годов своей работой, именно своим отношением настолько подняли на достаточно высокий уровень театральное движение в городе Пінске. Між тым, сёння з поўным на тое права можна сказаць, што з творчасцю палескага драматычнага тэатра знаёмы не толькі тэатралы рэспублікі, пра што сведчаць і паспяховыя гастролі ў Расіі. Дыплом тэатральнай прэміі «Смаленскі каўчэг», мінулагодняя перамога ў нацыянальным тэатральным форуме – гэта толькі частка дасягненняў творчага калектыву. Несмотря на то, что ты учишь текст, ты учишь какие-то мизансцены, взаимодействуешь с партнерами, но по максимуму нужно присвоить все это лично себе. Очень важно, чтобы тебя режиссеры, разные режиссеры, видели с разных сторон. То есть не только как героиню, не только как характерную актрису, а вот всю многогранность твоих каких-то красок актерских. Если тебе встретится в жизни этот режиссер, может, он один будет, может, их много будет, и в тебе это откроет, то, конечно, это самое большое, мне кажется, счастье для актрисы. Іван Базан, Алена Гаврилович, Віталь Баркоўскі, Павел Марыніш. Менавіта гэтыя рэжысёры цягам дзесяцігоддзя і раскрывалі акцёраў палескага драматычнага. Сёння калектыў рыхтуецца да чарговага ўдзелу ў 5-м міжнародным тэатральным фестывалі «Смаленскі каўчэг». Падчас яго будзе прадстаўлена пастаноўка «Сабакі» паводле п'есы Константина Сергіенкі ў пастаноўцы Павла Марыніча. Эй, собака! Устал я бегать за тобой, у тебя вон 4 лапы, а у меня только 2 ноги. Здесь больше не про собак история, а про людей, про то, что мы перестали чувствовать, что мы перестали быть чуткими, мы перестали помогать друг другу. Мы берем и пьесы и зарубежных авторов, и пьесы современных российских авторов. То есть стараемся, чтобы репертуар был максимально разнообразен. А яшчэ ў планах стварэння ўласнага фестывалю тэатраў малых форм. Восенню адбудзецца акцыя «Палескі збірае сяброў», падчас якой на суд гледача будуць прадстаўлены спектаклі іншых тэатральных калектываў. Ёсць і яшчэ шэраг цікавых задумак. Марыя Кобес, Юрый Печур, Александр Дяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».